Абоз. Уранні к хаце, у якой месціўся палявы шпіталь, падагналі шмат убогіх сялянскіх фурманак. Палажылі ў іх цяжка раненых, па 2 чалавекі на фурманку, накрылі тонкімі і старэнькімі шэрымі салдацкімі коўдрамі, толькі белыя твары глядзелі на неба, ды бялеліся бінты ў раненых у галаву. Лёгка раненых, шэрую салдацкую грамаду з белымі перавязкамі найчасцей на руках пусцілі пеша разам з санітарамі. І так паехалі. І так пайшлі і паехалі на станцыю Вількавышкі за 30 вёрст. Надвор'е было добрае, хоць і халоднае, як заўсёды ў кастрычніку, але сухое. Каб толькі не пайшоў у дарозе дождж, думаў я. Ну але ж да вечара, пэўна, пастаіць пагода, а мы паспеем даехаць. Я быў здаволены, я быў рады ехаць на свежым паветры і глядзець, лежачы на шэрае неба. Аднак зрабілася неўзабаве трохі прыкра, што едуць незвычайна марудна, не болей вярсты ў гадзіну. Часта спыняліся, здымалі некага, перакладалі ці што, і гэта было яшчэ болей прыкра, хоць тады не трасло. Фурманкі былі дужа дрохкія, падсцеленае сена зараз зляжалася, і дарога рабілася чым далей, тым усё горш, камяністая і няроўная. Спярша я крапіўся, апіраўся рукамі, сціскаў зубы, жывот і ўсё цела. Потым мімаволі стаў траціць цярплівасць і лагодны настрой. Скрозь сціснутыя ад болю зубы стаў крычаць, калі дужа падкідала на каменні: «Цішэй, цішэй! Стойце ж, стойце! Замучыце!» Назе было дужа больно, і так трасло, і падкідала на кожным камені і на кожнай сухой калюзе. Абоз расцягнуўся на паўвярсты ці болей. То тая фурманка спынялася, аставалася, даганяла пярэднюю, калі тая спынялася. І я чуў і спераду, і ззаду на фурманках стагнанні, злоснае бурчэнне, жальбу. Толькі санітары і лёгкараненыя вясёла ішлі побач ці ззаду, абганялі, аставаліся, курылі і гаманілі, нават нешта вясёлае казалі і смяяліся. А мой сусед, што ляжаў побач, з левага боку, нейкі пехацінец, спачатку дужа стагнаў, потым зрабіўся цішэй і нарэшце зусім сціх. Я са страхам падумаў, ці не памрэ ён ужо, лежачы з ім тут на адной фурманцы. Калі не дужа трасло, я думаў, што такое боль. Чаму яго няможна ўявіць, калі перастае балець, і чаму ён ёсць ува ўсіх жывых істот. Што такое боль? Раздражненне нерваў, і ён ёсць як бы толькі ў думках таго, каму баліць. Можа, і ў дрэва ён ёсць, калі дрэва сякуць сякераю, толькі мы гэтага не ведаем. Я кляў вайну, кляў благую медыцынскую помач, горка думаў, што медыцынская навука яшчэ дужа слабая навука, хоць і пішуць у газетах і журналах аб розных незвычайных аперацыях, быццам і ў сэрцы могуць нешта вычысціць, разрэзаць, зашыць
і вылечыць. Я кляў усе дрохкія фурманкі ў свеце, горка думаючы, як проста зрабіць селяніну нешта лепшае, не такое дрохкае. І дзе ж гэта зробяць някруткія, бесталковыя жмогусы фурманшчыкі. Мне балела цяпер, калі не трасло, а да нагі не можна было дакрануцца, не можна было аніколькі яе павярнуць, а здаровая нага зябла, і ўсяму мне рабілася абрыдка сцюдзёна. Я думаў, колькі ўжо гадзін мы едзем, можа 2, а можа 4. Сусед паварушыўся і папрасіў курыць, а жмогус не чуў і няласкава крыкнуў яму ў спіну: «Стой! Стой жа ты!» Дзед жмогус пачуў, нічога не сказаў і спыніў коня. Тады паглядзеў цераз плячо, а тады злез з фурманкі. «Ён курыць просіць», — сказаў я капрызна. Дзед жмогус з сівенькаю, няголеную шчацінаю на твары дастаў капшук, скруціў 2 цыгаркі, закурыў спярша адну, потым другую і даў закураную ўжо. Той узяў яе слабою рукою і панёс у вусны. «Калі ласка, і мне скруціце», — папрасіў я такім капрызным, хворым голасам, што аж самому было сорамна. Дзед, нічога не кажучы, скруціў і мне, я ўзяў і прыкурыў ад яго папяроскі сам. Паехалі, курачы, але той немнога курыў і кінуў недакураную. Праехалі яшчэ трошку, і я ўбачыў, што ён пераксціўся белаю рукою, нямытаю з таго часу, як ранілі, з гразёю між пальцаў. Я глядзеў на яго з нявераю, ці ён даедзе і не памрэ ў дарозе, ці ён і дужа слабы. Дзед часцей аглядаўся на яго. «Пастойце, пастойце», зноў папрасіў. А дзед спыніў фурманку, а я кінуў папяроску ў поле. «Паміраю, братцы», сказаў, і горкая грымаса з'явілася на сінім, худым, валасатым твары. Я нахмурыўся на яго і з жалем, і з прыкрасцю, што ён так кажа, а дзед жмогус глядзеў спагадна, але не дужа трывожна, як пабочны, добры чалавек. «Даруй мне, браце», — сказаў той, скасіўшы вочы да мяне. «Бог даруе», — прашаптаў я без ахвоты тое, што зазвычайна казаць, калі так просяць перад споведдзю або перад смерцю. Мяне цікавіла глядзець на сіні твар, і ён лічыў патрэбным усё ж адвесці вочы. «Даруй мне, дзед», — звярнуўся вачмі і да жмогуса. «Бог даруй», — прашамкаў жмогус, і паплыла сляза па яго маршчыне на няголеную шчэць. Аж я здзівіўся. «Санітары, хадзіце сюды, санітары!» — крыкнуў я раптам голасна і ўзняў галаву. А іх трэба чакаць яшчэ. Падышоў адзін, падышоў другі з насілкамі, зусім не хапаліся, паглядзелі, ці варта здымаць, а тады знялі, палажылі на насілкі і паняслі назад, дзе ішла лазарэтная лінейка, палатняная буда з чырвонымі крыжамі па баках.
Дед жмогус узяў у рукі лейцы і зноў сеў спераду, а на вольнае месца паказалі санітары лёгка раненаму, і той сеў з прыемнасцю пасля хадзьбы, барадаты, рыжы, здаровы салдат, толькі рука падвязана і на канцы забінтавана, што як падушка. Я адвярнуўся ад яго і маўчаў. Боль прытупеў, было ўсё роўна, як баліць. Заплюшчыў вочы, бо рэзала вочы святло з высокага шэрага неба. Здавалася, што гэта Стахван вязе мяне ў школу. Нага мерзне, і брат сеў на яе, каб сагрэць. Патроху разлівалася цяпло па ўсім целе. І было добра, толькі ўсё змагаўся з нейкімі перашкодамі, ніяк не мог мець поўнай удачы, каб было зусім добра, некуды ехаў і не мог даехаць, бачыў, што матцы не падабаецца, але яна толькі маўчыць, а я і не хацеў таго, дык калі ж так выйшла, то лягчэла. Я бачыў перад сабою неба, вечар, то зноў горшала, і я не хацеў глядзець. Пакорна чакаў, хоць і марудна цягнулася падарожжа, непрыемна было так доўга чакаць. На ўхабах кідала, баяўся вываліцца і ўспамінаў, што я ранены, што мне сніцца, нага ные болем, і лепей спаць, каб не чакаць, калі ўжо ткі прыедуць на станцыю. Прахапіўся я ў чорнай цямноце. На твар сыпаліся дробныя капачкі дажджу. Не толькі млела цела, а страшэнны холад забраўся пад коўдру, скрозь па ўсёй спіне было сцюдзёна. Транспарт стаяў у нейкай вялікай вёсцы ці ў мястэчку. З левага боку ад фурманкі было святло ў вялікіх вокнах, спераду таксама свяціліся далёкія акенцы, а то ўсё было чорна. Нікога блізка не было, далей недзе гаманілі, і конь порскнуў там. Нехта пайшоў на ганак у гэтую хату з асветленымі вокнамі, але не адгукнуўся мне. Я гукаў, прасіў, стагнаў, каб мяне ўзялі ў хату пагрэцца, бо мяне трасло, як асіну, ветрам холадам. Ніхто не чуў, транспарт стаяў, ішоў дождж, было цёмна, а дзесь далёка і глуха, як ліхая і мінулая здань, пачуліся гарматныя стрэлы. А можа, толькі здалося? Я не помніў і не ведаў, якім дзівам злез з фурманкі, узабраўся на высокі ганак, прапоўз у цёмныя сенцы і адчыніў дзверы у цёплую светлую кухню. Там гарэлі дровы у пліце, ляжалі на падлозе салдаты, і я лёг з імі. І хацеў бы ляжаць так вечна, каб толькі транспарт не пайшоў без мяне.
калі неяк дужа скора прыехалі на станцыю, і наяву засвяціліся агні, і сінія, і жоўтыя, і крыкнула машына, я дзівіўся і не цяміў, а быў сапраўды ў кухні ці не, і хто мяне адтуль пасадзіў зноў на фурманку. Тут дожджык ішоў парадачны, і так хацелася скарэй быць у вагоне-цяплушцы, дзе суха, цёпла, гладка, на нарах, і дзе так даўно-даўно я не быў. І калі машына зноў крыкнула і прашумеў міма паравоз, радасць ахапіла. А нарэшце адсунуліся дзверы, святла ў цямноту, паказалася ў белым халатоне міласэрная сястра. Падышлі санітары з ліхтаром і насілкамі, знялі, палажылі, падалі ў вагон, троху таўхнулі, і болем рэзнула ў паху. Але што ж, колькі яшчэ там чакае на фурманках, і сорамна трошку, што так шмат са мною клопату. Але ж заслужыў. Толькі па што ўсё гэта? Колькі дарма траціцца часу, сіл, грошай, не трэба вайны. Якая радасць ляжаць у цёплым вагоне. Мяне паклалі на верхнія нары, ля сценкі, як на палаце ў хаце. І было чуваць, як па крышы вагона барабаніць дождж. Тут ужо ляжала чалавек 10. Сястра была не маладая і не дужа прыгожая, але ласкавая. 2 санітары, апалчэнцы. Раздзелі, накрылі, далі гарбаты ў белым кубку і цвёрды кухан. Так хацелася і не елася. Прыемна пацягнуцца і заснуць. А цягнік пойдзе і закалыша. Канец мучэння.